У гэтай серыі вы даведаецеся, як падрыхтавацца да калядаў, як правільна калядаваць, што з раством каляды не скончваюцца, а акрамя дзеда, бабы і казы ёсць яшчэ вельмі важныя да аўтэнтычныя персанажы калядоўшчыкі. А таксама, як варажыць па-нашаму, дзе зараз у Беларусі найлепшыя калядныя мерапрыемствы, ды як заўсёды, у чым сутнасць калядных традыцый. Абыход двароў, рытуальныя застоллі, моладзевыя гульні ды ігрышча. Усё гэта беларускія каляды, жывая традыцыя, якую мы пабачым на ўласныя вочы. У нас часам выкарыстоўваюць слова каляды як сінонім ці больш беларускі адпаведнік раства, але казаць так не зусім слушна, бо каляды пайшло ад лацінскага календы. Таксама гэта не свята, а святочны перыяд, які мае дахрысціянскае паходжанне, звязанае з зімовым сонцастаяннем, калі дні становяцца даўжэйшымі за ночы. А з усталяваннем хрысціянства пачалі выдзяляць 3 галоўныя моманты: раство, Новы год і вадохрышча. У нашых продкаў вылучаліся дні спрыяльныя, неспрыяльныя, мужчынскія і жаночыя, але найперш вызначаліся дні святочныя. Кіравалася тое на засваенне, спарадкаванне часу, імкненне ўнесці ў яго ход культурны рытм. Мноства крытэрыяў для ацэнкі часу, узаемадзеяння царкоўнага і народнага календароў, кніжнай і вуснай традыцыі вызначылі шматлікасць каляндарных уяўленняў, гібкасць каляндарнай сістэмы, а таксама магчымасць яе дастасавання да розных сацыяльных і прыродных асаблівасцей. Спецыяльная застаўка, ужо можна ціснуць на падабайку. Хапай яго. Абавязковай умовай падрыхтоўкі да свята было захаванне строгага посту. Пост – гэта комплекс абмежаванняў, засвоеных перадусім царкоўных, на ўжыванне скаромнай ежы, на шумнае весяленне, на заняцці каханнем. Карацей, на ўсё класнае. Таксама пост падтрымліваў адпаведны настрой у чаканні свята. Бацькі пост саблюдалі. Было з канаплі смятана і грэчневыя ладкі. Уже мы таго ражаства ждалі, як Бога з неба. Нарыхтоўка прадуктаў харчавання была адной з галоўных умоў падрыхтоўкі да калядаў. У мінулым абавязкова калолі парсюка. Гаспадыні прызапашвалі лепшыя прадукты, рабілі каўбасы, сальцісоны, вяндліну. Таксама жанчыны ўпрыгожвалі хаты, выкарыстоўваючы акрамя розных ткацкіх вырабаў, вышыванак, яшчэ і яловыя галінкі. Таксама да свята выраблялі новы павук. Моладзь майстравала маскі калядныя і касцюмы. У гэты час дзяўчаты, жанчыны хадзілі на вячоркі, збіраліся ў адной хаце ў дзень і да самай поўначы пралі, ткалі, рабілі нешта новае да Новага года. А ў час працы спявалі перадкалядныя песні. Што? Чаму у нас няма павука? Давай зробім. Мы ж тут, не так даўно размаўлялі пра гэтую, пра карціну па нумарах. Давай лепей павука зробім. Ну, давай. А дзе твоя салома? Улетку на запашу. Во будзе круто, калі павесіць павука і павукі у павуку павуціну сплятуць. Будзе павук з павукамі. На працягу посту спяшаліся завяршыць гаспадарчыя работы, бо на калядны перыяд усе яны мусілі абавязкова прыпыніцца. За выключэннем хіба што самых неабходных, там, гатавання ежы, кармлення хатніх жывёл і гэтак далей. Паводле народнага меркавання вельмі важным лічыўся пачатак свята, калі трэба было звяртацца да розных духаў, багоў і прасіць у іх багацця і дабрабыту. Магічныя формулы, што прамаўляліся ў гэтыя дні, лічыліся найбольш дзейснымі.
У канун раства на працягу вячэры выконваліся разнастайныя абрады, якія павінны былі дапамагчы ў земляробстве, у жывёлагадоўлі ды ў іншых прамысловых занятках. Так усе елі кожную страву з аднае міскі, каб сям'я жыла ў згодзе. А дзяўчатам старэйшыя падказвалі, што трэба ўвесь час трымаць лыжку ў руцэ, каб будучы муж кахаў і заўсёды насіў на руках. Пад канец святочнай вячэры хто-небудзь браў рэшткі куцці ды падкідваў высока ў гору, аж да самай столі, каб высокім рос лён, а таксама хутка дужала хатняя жывёла. Рэшткі страў не выкідвалі, бо паводле народнага меркавання яны валодалі ахоўнымі ды гаючымі ўласцівасцямі. Таксама за сталом варажылі, але пра варажбу вельмі падрабязна ды цікава будзе пазней, то глядзіце да канца. Назаўтра святкавалі Раство, адно з самых яркіх ды радасных святаў у народным календары. Наведванне царквы ці касцёла было абавязковым у гэты дзень. Святочныя застоллі былі шматлюднымі. Да сябе ў госці запрашалі сяброў, сваякоў, суседзяў. Нарэшце, пасля святочнае застолле ў гэты дзень было вельмі шматлюдным. Да сябе ў госці запрашалі сяброў, сваякоў, суседзяў. Нарэшце, пасля вялікага посту людзі маглі ў волю наесціся. Як той казаў, калядкі блізка, каўбаскі нізка. Што качкі прыйшлі? У многіх вёсках у гэты дзень абавязковым лічылася павіншаваць бабку-павітуху. Я, шчыра кажучы, не адразу улавіў думку, а да чаго тут бабка-павітуха? Нейкая дзіўная беларуская традыцыя яшчэ адна. А потым, вядома ж, дайшло, што Раство – гэта нараджэнне Хрыста, а павітухі якраз з нараджэннем і дапамагаюць. Можна сказаць, прафесійнае свята. Стаўце падабайку, калі таксама за нейкай вонкавай мішурой, гірляндамі, падарункамі, гэтым цяжкавіком з кока-колай губляеце глыбокі сэнс святаў. З хваляваннем чакалі першага наведвальніка, бо згодна з традыцыйнымі ўяўленнямі, калі ў хату першым прыйдзе мужчына, то гэта прынясе шчасце і дабрабыт, а калі жанчына, то ўсялякія непрыемнасці. Акрамя таго, калі ў хату, дзе былі дзяўчаты, прыходзіў першы мужчына, то гэта азначала, што будзе хуткае замужжа. А калі была цяжарная, то прыход мужчыны прагназаваў нараджэнне хлопчыка, а прыход жанчыны, вядома, дзяўчынкі. Не забывайцеся падпісвацца на Instagram ды TikTok, там у фармаце кароткіх вертыкальных відэа ходзіць удакладненне тэмы роліка з Ютуба. Напрыклад, пасля гэтай серыі будзе пра незгаданых калядных персанажаў, навошта цягнуць каляду на дуба і 3 куцці ў калядны перыяд. Раство адкрывала перыяд увесяленняў, танцаў, гасцяванняў, ігрышчаў. Святочныя вячоркі хлопцы і дзяўчыны ладзілі на працягу калядаў кожны вечар. Маглі збірацца ў карчме ці проста ў вялікай хаце. Пра святочныя вячоркі загадзя клапаціліся хлопцы. Яны збіралі грошы на частаванне і музыкантаў, дамаўляліся наконт месца, наладжвалі папярэдняе маленькае частаванне, пасля якога ішлі запрашаць дзяўчат. Трымай. Трэба адзначыць, што для дзяўчыны лічылася непрыстойным хадзіць на танцы без запрашэння. Запрашэнне жа залежала ад заможнасці дзяўчыны, яе характару, уменні танцаваць. На святочныя вечары прыязджала моладзь з суседніх вёсак. З прыходам дзяўчат вячоркі адкрываліся. І на пачатку былі стрыманымі. Хто ўмеў, танцаваў, а хто не ўмеў, проста заляцаўся. І тут, можа, у кагосьці ўзнікла думка. Прыедуць дзеўкі-хлопцы з розных вёсак, то абавязкова будзе бойка.
Але народны этыкет забараняў на калядных танцах не тое, што біцца, а нават брыдка словіць, пакідаць смецце, гучна смаркацца, быць моцна п'яным, паліць на танцах ды перад імі. Гулянне аж віравала. Скокі, песні, гульні, у перапынках, каб крыху адпачыць, розныя смешныя і страшныя гісторыі. Тут адбываўся своеасаблівы агляд патэнцыяльных жаніхоў і нявест. Таму моладзь апраналася ў свае найлепшыя ўборы. З танцаў асабліва папулярнымі былі полька, кадрыля. На каляды танцы маглі доўжыцца некалькі дзён запар. Самымі распаўсюджанымі гульнямі беларускай моладзі ў калядныя вечары былі жаніцьба цярэшкі, яшчу, падушачка, ката пячы, закрытыя шыл, лунёк і іншыя. Пра народныя гульні матэрыялу хопіць на асобную серыю. Калі вам цікава, пішыце ў каментары. З кануна Раства Пачыналі хадзіць калядоўшчыкі. У беларусаў калядаванне было ў асноўным прымеркавана да Раства і шчодрага вечара. Калядаванне уяўляла сабой абыход двароў, выкананне святочных песен. Прыкладна тое, што мы ўсе і ўяўляем пад калядаваннем. Калядоўшчыкаў залічвалі за божых пасланнікаў, які прыносілі добрую вестку аб нараджэнні Хрыста, аб абнаўленні прыроды, аб дабрабыце і багацці для гаспадароў. у дахрысціянскі жа перыяд звычай хадзіць з песнямі віншаваннямі, з песнямі малітвамі, ды жадаць гаспадарам добрага году, ураджаю, шчасця і багацця сустракаўся ў шматлікіх еўрапейскіх народаў. Нават у дрэўніх грэкаў было калядаванне. Пачыналіся калядныя прадстаўленні абыходам з зоркай. Зорка служыла сімвалам нараджэння Хрыста, а таксама служыла напамінам аб евангельскай зорцы, якая прывяла валхвоў да немаўляткі Хрыста. Зоркі рабілі вельмі розныя, з рознай колькасцю прамянёў, з розных матэрыялаў, па-рознаму яе ўпрыгожвалі. Але не зорка была галоўным элементам свята, а маска. А таксама касцюм, манера паводзінаў, танцы ды іншыя варыянты, як зрабіць свой вобраз больш праўдападобным. А я так змерзну. Мядзведзь у шапцы. Маскі вырабляліся непасрэдна да калядаў з розных падручных матэрыялаў. У нас вядомыя шматлікія ды разнастайныя калядныя персанажы. Шмат з іх маюць старажытныя язычніцкія карані. Галоўным персанажам калядоўшчыкам быў вельмі старажытны вобраз дзед. Ён сімвалізуе нашых памерлых продкаў дзядоў, а таксама у фальклоры вобраз дзеда мае і бог, які вандруе па зямлі і ўзнагароджвае ды карае людзей. Звычайна менавіта дзед водзіць казу. У песнях сустракаюцца такія радкі: «Абойся, козачка, старога дзеда, з сівой барадой, ён табе згубе, шкуру здупе, дуду пашые». Магчыма, гэта ўспамін аб старажытнай традыцыі, калі прыносілі казу ў ахвяру. Да маскі дзеда абавязкова прымацоўвалі доўгую бараду. Вопратка ў дзеда мусіла быць абавязкова старая, рваная. Таксама з дзедам часта хадзіў яго парны персанаж баба. Цікава, што ў даўніну дзед часта ўспрымаўся як эратычны персанаж, а да яго касцюму знізу прымацоўвалася вялікая морква. Каза увасабляе дабрабыт, урадлівасць ды багацце, а ў калядных пастаноўках сімвалізуе смерць і адраджэнне прыроды. Ролю казы выконваў чалавек у масцы, у вывернутым кажуху. Часам маглі зрабіць пудзіла казы, там нейкую драўляную канструкцыю пабудаваць падобную на казу, ці нават надзець на кіёчак чэрап казы. Гэта, пэўна, было вельмі эфектна. Ролю мядзведзя выконваў чалавек з вывернутым кажухом у масцы. Часам нехта з калядоўшчыкаў вадзіў яго на ланцугу. Такое сабе, канешне. Хаця, можа, каму і падабаецца. Мядзведзь рабіў розныя жартаўлівыя дзеянні, па-рознаму весяліў гаспадароў.
Гэты вобраз сімвалізаваў здароўе, моц, плоднасць, а таксама дзікую прыроду, з якой абавязкова неабходна дамовіцца, каб дабіцца яе прыхільнасці. Персанаж Тур суправаджаў калядоўшчыкаў на Палесе. У іншых рэгіёнах яго маглі замяніць карова ці бык. Гэты вобраз стварала маска, да якой часта прымацоўваліся сапраўдныя рогі. Бык суадносіўся з вобразам бога Вялеса, а таксама мог суадносіцца з раніцай, світанкам, са святам зімовага сонцастаяння, калі дні пачыналіся ўжо рабіцца болей, а ночы карацець, бо бык увасабляе святло нават у загадках. Белы бык у акно тык, сівы бык у вакенца шмык. Акрамя персанажаў жывёл былі і персанажы птушкі, найчасцей бусел. Сустракаўся таксама і жораў. Касцюм рабіўся такім чынам. Майстравалі галаву бусла з чырвонай дзюбай, прымацоўвалі яе на палку. Чалавек насіў яе над сабою версе, як галаву на шыі, а сам хаваўся пад белай прасцінай. Бусел танцаваў, дзёў прысутных пад усеагульны смех, заглядваў у гаршкі з ежай. Гэты вобраз сімвалізаваў пасланца неба, Бога. Ён адказваў за розныя нябесныя стыхіі. Перш за ўсё, вецер. На Гарадзеншчыне, Віцебшчыне і на Палесе рабілі на каляды маску ваўка. Але гэты персанаж хаваўся за спінамі іншых калядоўшчыкаў, ды чакаў моманту, калі зможа скрасці дзяўчыну. Часам ён сапраўды выкрадаў дзяўчыну. You don't remember me? We spoke on the phone 2 days ago. Ну, жартоўна, канешне. І тады хлопцы беглі за ім і мусілі ці то адняць дзяўчыну, ці то выкупіць яе, а потым так жа рытуальна, канешне, выганялі яго з вёсцы. Касцюм чорта адпавядаў народнаму ўяўленню пра гэтага персанажа. Калматы, чорны, з рагамі і казлінай барадою. Калі дзед увасабляў Бога, то чорт мог быць яго антытэзай. І паводзіў сябе чорт як чорт. Звычайна, гэта парадыйны персанаж, які паўставаў у негатыўна-камічным святле. Стаўленне да святароў у народзе было неадназначным. Яны ўспрымаліся як пасярэднікі паміж Богам і чалавекам. Менавіта як пасярэднікі, то бок сваімі ў грамадзе яны ніколі не былі. У іх было зусім іншае жыццё, іншыя абавязкі, іншыя праблемы. А таму для звычайнага чалавека святар быў хутчэй падобны да чарадзея, чым да аднавяскоўца. Цікава, але і салдат у фальклоры ўспрымаўся як госць з іншасвету. Чужынец блізкі да нячыстай сілы, уладар таемных ведаў. Персанаж з'явіўся пасля далучэння беларускіх зямель да расійскай імперыі. Тады была ўведзена рэкруцкая павіннасць, і маладых хлопцаў на 25 год забіралі ў войска, адрывалі ад родных мясцін, пазбаўлялі магчымасці завесці сям'ю. А гэта была як смерць у сацыяльным плане. Гурт пераапранутых калядоўшчыкаў часцей за ўсё складаўся з нежанатых хлапцоў. Зрэдку сустракаюцца звесткі аб тым, што ўдзельнічалі ў гэтых гуртах і дзяўчыны. Калі вёска была вялікая, абыходзілі ўсе дамы ў гэтай вёскі да 3-4 гуртоў. А калі наадварот, то адзін гурт мог абыходзіць некалькі суседніх вёсак. Гурт калядоўшчыкаў мог складацца ад 3-4 да 15-20 чалавек. Пераходзячы ад хаты да хаты, на вуліцы калядоўшчыкі спецыяльна стваралі як мага болей шуму. Каза мэкала, трэсла галавой са званком, дзед ляскаў пугаю, музыка іграў, астатнія спявалі. З цягам часу пры фармаванні калядных гуртоў бачыцца змяшэнне вобразаў ды дадаванне новых вобразаў. Тыя ж цыган ды салдат, вядома, вобразы значна пазнейшыя, чым дзед і каза. Таксама пазней і калядоўшчыкі пачалі хадзіць і з тымі, хто насіў зорку. Пачатак абыходу. Падышоўшы да хаты, калядоўшчыкі станавіліся пад вакном ці ў двары і клікалі гаспадара. Затым кіраўнік, звычайна дзед, паведамляў аб прыбыцці, прасіў гаспадароў дазволу ўвайсці. Захадзілі ў такім парадку. Наперадзе неслі зорку, потым каза з павадаром, за казой жораў, а за жоравам воўк, а тады іншыя персанажы, ды хлопцы-дзеўкі. Хто зорку дзержыць, становіцца возле кута. Калядоўшчыкі спявалі, разыгрывалі сцэнкі розных жанраў.
Задачай любога ўдзельніка каляднага абыходу было схаваць сваё сапраўднае аблічча і стварыць вобраз персанажа, якога ён прадстаўляе ў час гульні. У народнай свядомасці прыход калядоўшчыка ў хату звязваўся з багаццем, здароўем, шчасцем для той сям'і, куды яны прыйшлі. У калядных абрадах станавілася дазволеным тое, што звычайна было пасуджана вясковай абшчынай. Падчас калядаў, паводле старажытных уяўленняў, аб'ядноўваліся рэальны і сакральны светы, і панаваў той свет. Абрадавыя тэксты называюць калядоўшчыкаў гасцямі з далёкага краю, з-пад самага раю, які ў святочны час ходзяць па зямлі, нясуць ад Бога дабрабыт і размяркоўваюць яго паміж людзьмі. А таму яны мелі права на своеасаблівыя рытуальныя паводзіны, якія парушалі звычайныя нормы маралі, што стварала на некаторы час умоўную сітуацыю перавернутасці звыклага свету і, можна сказаць, адпачынку ад звыклага жыцця-быцця. У канцы свайго выступлення пераапранутыя у алегарычнай і жартоўнай форме патрабавалі ў гаспадароў падарункі за свой візіт. У калядоўшчыкаў меліся для гэтай мэты традыцыйныя песні або вершаваныя звароты. Часта ў гэтых песнях сумяшчаліся пажаданне шчасця, здароўя, багацця гаспадарам, а таксама просьба дароў. Вось, напрыклад: «Добрый вечар, гаспадару, вынесь жа нам каўбас пару, вынесь сала, не скупіся, каб ячмень твой радзіўся, каб нажалі 100 коп жыта, каб сям'я была ўся сыта, каб скацінка вадзілася, каб пшаніца радзілася, каб гарэлку выпівалі, каляднічкаў частавалі». У многіх песнях-зваротах каляднікі ўказвалі, якія дары яны хочуць атрымаць. «Залезь, дзедка, на драбінку, ды адрэж нам саланінку. А ты, бабка, не пытай, ды добру каўбаску дай. Вазьмі нажа вострага, адрэж сала тоўстага». Звычайна у кожнай хаце імкнуліся як мага лепей адарыць калядоўшчыкаў, бо чым болей ты дароў ім даш, тым больш багаты і шчодры будзе для цябе наступны год. Часцей за ўсё калядоўшчыкаў адорвалі хлебам, салам, каўбасамі, арэхамі, зернем. У многіх сем'ях давалі грошы і бутэльку гарэлкі. У некаторых вёсках выпякалі спецыяльныя булачкі ці бліны. Здаралася, што гаспадары давалі каляднікам зусім малыя дары. І тады каляднікі спявалі для іх абразлівыя песні, выкрыквалі розныя куплеты, якія высмейвалі іх скупасць. Не дала сала, чтоб свіння не устала, не далі блінца, чтоб здохла аўца, не далі шкуркі, чтоб падохлі куркі, не далі каўбасы, павесці на насы. Ва ўсходнім Палесе, калі гаспадары былі скупыя і чулі гурт калядоўшчыкаў, які да іх падыходзіць, тушылі святло, то калядоўшчыкі спявалі ім: «На святое Рождество, каб вашу хату разнясло». Палесся. У многіх месцах Беларусі, абышоўшы ўсе хаты, каляднікі прыходзілі на перакрыжаванне дарог, браліся за рукі, да выконвалі танцы карагоды. Кола, рух па коле маюць сімвалічнае значэнне. Таксама агульнавядома і перакрыжаванне як месца, дзе ўзаемадзейнічалі гэты і той свет. На перакрыжаванне дарог ставілі крыжы, на якія вешалі ручнікі або дзённікі, хавалі самагубцаў. У тых населеных пунктах, дзе на раздарожжы стаялі крыжы, каляднікі каля іх пасля абыходу ўсіх хат пакідалі частку сабраных дароў. Верагодна, танец на перакрыжаванні дарог і пакінутыя дары былі формай стасункаў маскіраваных персанажаў са звышнатуральнымі сіламі, якія тут знаходзіліся, якіх маскі ўвасаблялі ў час калядных святаў. Пасля гэтага калядоўшчыкі або разыходзіліся па дамах, або адразу ж ноччу ладзілі агульную вечарыну, выстаўляючы на стол усе атрыманыя ў час абыходу дары, або ладзілі яе на другі вечар пасля абрадавага абыходу. Што рабілі з каляднымі зоркамі, маскамі ды іншым рэквізітам, глядзіце у Тэлеграм-спешал ужо быў. У Інстаграм, Тык-току я нешта рэгулярна публікую. То няхай будзе цілтар. Але ўжо даўно не цілтар, а экс. Так не пачынай нават. Я яшчэ валкомам карыстаюся, калі што. У беларусаў верылі і зараз вераць, што як сустрэнеш Новы год, як правядзеш першы яго дзень,
Такім гэты год і будзе. А таму народныя традыцыі забаранялі ў гэты дзень сварыцца, лаяцца, успамінаць смерць, чорта. Ой, па гэтай прычыне усе члены сям'і і аднавяскоўцы імкнуліся рабіць адно аднаму толькі добрае. Гаспадар раніцай абыходзіў усе гаспадарчыя пабудовы і рассыпаў там жменю ва ўсе бакі, жыта, авёс, ячмень. Надышоўшы год быў ураджайны. Вельмі насычаным і адказным быў шчодры вечар. У гэты дзень гатавалася шчодрая куцця. Яе рабілі на сале альбо на масле. У гэты дзень на стале абавязкова мусіла быць шмат мясных страў. Добрыя гаспадыні стараліся прыгатаваць на шчодрык 12 страў, каб багацце на навагоднім стале спрыяла багаццю ў сям'і на працягу ўсяго новага года. У гэты вечар паўсюль на беларускіх землях пачыналі варажыць. Варажылі дзяўчыны звычайна аб тым, ці выйдуць замуж, характары будучага мужа, сямейным жыцці ўвогуле. Найбольш папулярным быў спосаб варажбы па разнастайных прадметах – цот альбо няцот, дзе парны лік сімвалізаваў сямейную пару, а няпарны – адзіноту. Так, выходзілі ў двор і набіралі дроў, прынёсшы іх у хату, лічылі, парны ці няпарны лік атрымаўся. Але тут лёгка падмануць сістэму і палічыць так, як трэба. Наступны варыянт такога загану ўжо не мае. Пасярод хаты пасыпалі кучу зерня і пускалі пеўням падзяўбаць, а рэшткі пералічвалі. Другім, не менш распаўсюджаным спосабам варажбы сярод беларускіх дзяўчат было падслухоўванне пад вокнамі чужых хат. Дзяўчыны ішлі пад вокна суседскай хаты, рассыпалі там семя проса і прыслухоўваліся да гутаркі, якая вядзецца ў той хаце. І калі размова была спакойная, то значыла, што і ў гэтай дзяўчыны ў замужжы ўсё будзе спакойна. А калі была сварка, то добрага чакаць ёй не трэба было. Я не буду пра гэта казаць. Ой, ну чаму? Не трэба саромецца традыцый роднай зямлі. Дзяўчаты падчас варажбы уключалі ў сваю гульню і хатніх жывёл, чые палавыя органы сімвалізавалі мужчынскія выйдзе замуж, а жаночыя застанецца ў дзеўках. Найбольш быў пашыраны такі варыянт. Дзяўчына ішла ўночы ў хлеў, ды лавіла там авечак. Калі зловіць авечку, то застанецца ў дзеўках, а калі барана, то выйдзе замуж. У нас сустракаўся і такі спосаб варажбы. Дзяўчаты вылівалі нешта расплаўленае, волава, воск, свінец у міску з вадой, якую яны трымалі над галавой. О, гэта зараз будзем рабіць. Над галавой? Ага. Не. Ну, давай я паспрабую. Ого, бачыш, нічога складанага. Мне здаецца, адны гэта ніколі не рабілі. Ну, хочаш, рабі не над галавой. Ура! Ура! Нарэшце. Будзе у них не па-сапраўднаму. Вон у мяне па-сапраўднаму атрымаўся, глядзіце. Во. Адразу зразумела ўсё з маім жыццём. Какашка ў туалеце плаваеце, праваце. Што за сталом закалядным. Пу-пу. Ну што, гатовы, сядай. Можна я гэта прыбяру? Рабі, што хочаш. Ты все равно варажыш няправільна. А, ты гэта прыбры. Да каўбасы толькі не кладзі, каб я не памыліўся. Пазней не трэба да каўбасы. Прадметы, што атрымліваліся ў выніку гэтага, сімвалізавалі тое, на што падобныя. Пярсцёнак замужжа, лялька цяжарнасць, труна смерць. Казякуля і гэтых далей невядома. Снегавічок. Снегавічок? Не, трэба было браць гэтую чырвоную, яна лепей бачная. Давай чырвонай паліем. Ну што гэта? Напішыце, калі ласка, у каментарый. Да пачакай, яно павінна застыць. Ага. А пасля з таго боку будуць фігуркі. Па гэтых фігурках звычайна гадалі. Вось гэтая штука прышпілена. Быццам бы
Ну, твар пасля нейкага, пасля маза ці пасля камаза. Яшчэ варыянт. Дзяўчына доўга глядзела праз пярсцёнак на полымя свечкі і ў нейкі час павінна была пабачыць свайго жаніха. Згодна з народным меркаваннем, ноч пасля шчодрага вечара сніліся вяшчыя сны. Каб убачыць у сне будучага мужа, дзяўчына брала са святочнага стала крыху куцці, загарнуўшы яе хустку або мужчынскія штаны, клала пад падушку. Не, во гэта мы не будзем рабіць. Не можна з ежы ў ложак, ну. Здавалася б, быццам бы варажба чыста жаночае хоббі, але ёсць сведчанне, што варажылі і нежанатыя мужчыны. Напрыклад, яны бралі з сабой чорнага ката, неслі яго на перакрыжаванне дарог, выпускалі, і куды ён пабяжыць, туды трэба ехаць у сваты і браць жонку. Ёсць і больш цікавы спосаб варажбы. Трэба на лаўцы, у рад, пакласці 4 шапкі. Пад адну шапку трэба пакласці люстэрка, пад іншую кусок хлеба, пад трэцюю ляльку, а пад 4-ю нічога. Тады падыходзяць хлопцы ды цягнуць. Калі выцягнеш пустую, то ў гэтым годзе не жэніся. А ў каго люстэрка, жонка будзе фарсістая, модніца, фіфуля чи куля, я звычайна кажу. А ў каго хлеб, багатую возьме, а лялька то з дзіцём возьме. Узнікае пытанне. Ну, у мяне ўзнікла. Чаму раней варажылі, ды і зараз варажба больш папулярная у жанчын, чым у мужчын. Але каб не псаваць атмасферу, не ўключаць разумніка, як мне пісалі ў каментарах, то адказ на гэта пытанне будзе ў канцы серыі ў рубрыцы «Сутнасць міфа». Не саромцеся пісаць каментары, неважна, спадабаюцца яны мне ці іншым гледачам, ды заўсёды глядзіце відэа да канца. Завяршала калядны цыкл вадохрышча. Галоўныя моманты вераванняў гэтага дня звязаныя з ачышчальнай здольнасцю святой вады ды крыжа, якія перамагаюць ды выганяюць нячыстую сілу з прасторы чалавека. Вада – жыватворная аснова жыцця, адна з прыродных стыхій, якую шаноўвалі нашы продкі яшчэ ў далёкія дахрысціянскія часы. З усталяваннем хрысціянства праходзіла асвячэнне вады. Кожная сям'я на вадохрышча набірала сабе вады і прыносіла дамоў яе у якасці гаючай. Яшчэ на золку, на возеры, на рэчцы ці крыніцы па дамоўленасці з бацюшкам вернікі высякалі з лёду крыж. Таксама рабілі палонку, ставілі гэты крыж каля палонкі. Палонку высякалі ў адных вёсках круглую, у другіх у форме крыжа. Так падрыхтоўвалі месца для спраўлення абраду. Да, думаў мо высекчы для добрых кадраў, але, як вы бачыце, шмат што міф, але не глобальнае пацяпленне. Ладно, буду працягваць без дэкарацый. Пасля службы ў царкве святар, пеўчыя, вернікі з абразамі і харугвамі ішлі на бераг вадаёма, дзе бацюшка чытаў святочны малебен і асвячаў ваду, пасля чаго вада ў палонцы лічылася таксама гаючай і магла ахоўваць людзей ад нячыстай сілы і хваробаў. У беларусаў да вадохрышча быў дапасаваны рытуал провадаў ці адпісвання калядаў. Гаспадар маляваў крэйдай крыжы на гаршку, варотах, дзвярах ці прыбіваў невялічкія драўляныя крыжыкі, каб захаваць свой дом ад нячысцікаў на працягу ўсяго года. У некаторых лакальных традыцыях святочнымі лічыліся яшчэ 1,5-2 дні пасля вадохрышча. А гэты час вызначаўся як памежны, калі свята адыходзіць або ад'язджае. От крашчэння, а потым расчапенне, а вечарам каляда паехала. Куды яна паехала? Да следующага году мы не знаем куды. Каляды скончыліся, работы зноў. З гэтага дня здымаліся шматлікія забароны на гаспадарчыя працы, а таксама першы раз пасля заканчэння каляднага перыяду дазвалялася ісці сватацца. Моя кніжка не толькі літаркі, але і з малюнкамі. А зараз сур'ёзна, без вошай ды масак. У снежні ў мяне былі народзіныя, таксама было Раство, быў Новы год,
У студзені яшчэ раство, во як беларусам гістарычна пашанцавала. Карацей, падставаў шмат. Калі вы як-небудзь лічылі, што міфавлогія класны, варты донату праект, то зараз самы найідэальнейшы час, каб яго падтрымаць. Усіх абдымае, ды сур'ёзна працягваем. Ва ўмовах адасобленасці сялянскай працы важнае значэнне набывалі зносіны ў сферы адпачынку, бо стабільнасць грамады залежала шмат у чым ад развітасці ўнутры яе разнастайных формаў зносінаў, сацыяльных сувязяў і кантактаў. Любое свята, у тым ліку і каляды, гэта час, калі нельга працаваць. У аснове гэтага ляжаць традыцыйныя вераванні, звязаныя з катэгорыяй часу, забароненыя дні ці гадзіны сутак, а за парушэнне ўстаноўленага парадку лічылася будзе непазбежнае пакаранне. У беларусаў бытавала ды бытуе павер'е, што каляднікі прыносяць у хату у сям'ю шчасце, здароўе, дабрабыт, і што іх за гэта трэба шчодра адорыць. І тады яны, выходзячы з хаты, забяруць з сабой усе розныя праблемы ды беды. Удзельнікі каляднага гурта абыходзілі ўсе хаты ў сваёй вёсцы, а не завітаць да кагосьці лічылася знакам вялікай непавагі. Адорванне калядоўшчыкаў у святочныя калядныя дні – гэта яскравы прыклад таго, што яны адносяцца да таго свету, бо звычайна на святы нічога нікому нельга даваць, пазычаць, а лепей наогул не выносіць з хаты. Каляднікі жа уяўлялі сабой прадстаўнікоў іншага свету, і праз іх дары траплялі непасрэдна да прадстаўнікоў таго свету. Атрымаўшы частку святочнай трапезы, прадстаўнікі іншага свету, усе продкі, багі, духі прыроды быццам бы заключалі пагадненне паміж імі ды гаспадарамі, што базавалася на прынцыпе дар за дар, дабро за дабро. Дарэчы, гэта не мы свінота, гэта я спецыяльна так раскідаў, гэта ўсё пастановачна. Вяртаемся да пытання, чаму раней, да і зараз варажба больш папулярная сярод жанчын, чым у мужчын. Магчыма, гэта з-за таго, што жанчын проста больш хвалюе шлюб. Можа і так. Можа з-за таго, што па статыстыцы жанчыны жывуць долей, і таму даследчыкам, этнографам траплялася больш жаночага матэрыялу. Але ўсё гэта лёгка тлумачыцца яшчэ і не толькі лёгка, але яшчэ лагічна, як я люблю, тлумачыцца прагматыкай варажбы. Мужчына мог наўпрост пасватацца да дзяўчыны, якую ён упадабаў, і атрымаць ад яе ці то адмоўны, ці то станоўчы адказ. Ну і навошта тады варажыць? А яна казала, не можна так. Паглядзім, што атрымалася. Зноў ці то гаўняшка, ці то твар пасля мазу. Каб верыў у варажбу, то, пэўна, трэба было моцна, крэпка напружыцца. О, гэта будзе адсылка да першай серыі першага сезона, дзе мы на перакрыжаванні, памятаеш, гэты ад запалак хавалі.